Приди, Створитель, Дух Святый, наведай верников своих, наполни лаской з вышини сердце, что створаны Тобой, названы Сутяшителем. Ты найвышейший Богодар, життя криниця і любов, і узмацнення наших душ. Ты спосилаєш всім даров, бо маєш силу одайця, просина обяцаний нам. Ти множством моваў промовляв, своєю лаской освяти серце і розум нашия, і серце нам оздорови, і наші цноти узмацняй. Ты злого духа отгони, и с упокоем одари, заусюди за собой веди, и пробачення грешним дай. Дай простябе Айца познать, и шлях до Сына покажи. Ты дух любови их двоих, верим Тебе во все часы. Богу Айцу хвала завжди, і Сину у воскреслому, Сутяшителю Тебе хвала на вечные веки. Амен. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Дорогі брати і сестри, святою мшою вігілійною розпочинаємо святкування неділі з послання Духа Святого. Урочистость, яка була заповіддю Єсуса Христа, яку вельми чекали апостоли, яка мала дати чоловіку сутяшальника, який застанеться з нами навіки. Сьогоднішнім святої мші щиро дякуємо Пану Богу за Його любов, за дар Духа Святого, який живе у душі кожного з нас. Прагнем бути наповнені гэтым Духом, каб Його моцаю обвяшчаць Євангелія усьому світу. Святая мша, у якой ми сьогодні удзельнічаем, буде ахвяравана у інтенції померлих. Божай милосердности будем доручать померлую Марию Абрамовичу 10-ю годовину пасля яе смерти, померлого Вацлава 23 годы по смерти, просячи Бога об ласку милосердности для этих померлых, обдарования грехов, провинов и ласку радости пробывания у небесном володарстве. Так само сегодня у нашей парафии великая радость, потому что про сакрамент Святого Хросту до супольности христиан долучится новый сябра. Дорогие батьки, якое імя вы выбрали для своего дитяти?
Чаго просіце ў касцёла Божага для Еўгеніі? Дарагія бацькі, просячы хросту для вашага дзіцяці, ці ўсведамляеце вы, што прымаеце на сябе абавязак выхаваць яе ў веры, каб, захоўваючы Божыя запаведзі, яна любіла Бога і бліжняга, як нас навучыў Езус Хрыстус. Хростныя, ці гатовы вы дапамагаць бацькам гэтых дзяцей выконваць іх абавязак? Еўгенія, касцёл Божы прымае цябе з вялікай радасцю. Я ад яе імя пазначаю цябе знакам крыжа. Пасля мяне гэтым жа знакам Хрыста збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Хвала на вышынях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прими моление наше, який сидишь праворуч Отца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Езу Христе, с Духом Святым у хвале Бога Отца. Амен. Молимся. Усемагутны вечны Боже, по Твоей волі на працягу 50 дзён адзначалася велікодная таямніца. Просім Цябе, моцаю Духа Святога, з'яднай падзеленыя народы, каб Твоё імя разам вызнавалі людзі розных моваў. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Чытанне кнігі быцця. На ўсёй зямлі была адна мова і аднолькавыя словы. Рушыўшы з усходу, людзі знайшлі ў зямлі Сенаар, раўніну, і пасяліліся там. І сказалі адзін аднаму: давайце наробім цэглы і абпалім агнём. І стала ў іх цэгла замест камянёў, а земляная смала замест вапны. І сказалі яны: давайце збудуем сабе горад і вежу, вершыня якой узнясецца да нябёсаў, і зробім сабе знак, каб не рассеяцца па паверхні ўсёй зямлі. І сышоў Пан паглядзець горад і вежу, што будавалі сыны чалавечыя. І сказаў Пан: вось адзін народ і адна ва ўсіх мова, і вось што пачалі рабіць, і не адступяцца яны ад таго, што задумалі ўчыніць. Сыдзем жа і змяшаем там мову іхнюю, так, каб адзін не разумеў мовы другога, і рассеяў іх Пан адтуль па паверхні ўсёй зямлі. І яны перасталі будаваць горад. Таму дадзена яму імя Бабілён, бо там змяшаў Пан мову ўсёй зямлі, і
і адтуль рассеяў іх пан па паверхні ўсёй зямлі. Гэта Слова Божае. Пану Богу. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Благослови, душа моя, Пана, Пане Боже мой, Ты вельмі вялікі, Ты апрануўся ў веліч і красу, Ты ахінуўся святлом, быццам шатай. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Незлічоныя, Пане, Твае справы, усё Ты мудра стварыў. Зямля напоўнілася Тваімі стварэннямі, благослови, душа моя, Пана. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Усе яны чакаюць, што Ты дасі ім есці ў свой час. Калі даеш ім, яны падбіраюць. Калі раскрываеш руку сваю, яны насычаюцца добром. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Ты забіраеш іхні дух, і яны гінуць, і вяртаюцца ў свой пыл. Ты пасылаеш свайго духа, і паўстаюць яны. Ты аднаўляеш аблічча зямлі. Спашлі, Пане, свайго духа і аднаві аблічча зямлі. Чытанне паслання святога апостола Паўла да рымлянаў. Браты, бо мы ведаем, што ўсё стварэнне разам стогне і пакутуе ажно да цяперашняга часу. І не толькі яно, але і мы самі, якія маем пачатак духа, і мы ў сабе стогнем, чакаючы усынаўлення, выкуплення цела нашага. Бо мы ўратаваныя праз надзею. А надзея, калі нехта бачыць, не ёсць надзеяй. Бо калі хто бачыць, навошта яму яшчэ спадзявацца? Але калі спадзяёмся на тое, чаго не бачым, тады чакаем цярпліва. Таксама і дух дапамагае ў слабасцях нашых, бо мы не ведаем, аб чым трэба маліцца, але сам дух заступаецца за нас стагнаннямі невымоўнымі. Той жа, хто даследуе сэрцы, ведае, якая думка ў духа, бо ён заступаецца за святых па волі Божай. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Прийди, Дух Святий, наповни серці своїх вірних і запали в їх огонь своєї любові. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія по Яна. Хвала Тобі, Пане. У апошні великий день свята Єзус став і, закликаючи, сказав: «Хто прагне, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірить у мене, у того, як сказано у Писанні, з улоння потякуть реки живої води». Гэта сказаў ён пра Духа, якога павінны былі прыняць тыя, хто паверыў у Яго. Бо яшчэ не было Духа Святога, таму што Езус яшчэ не ўславіўся. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвілінку. Дарагія браты і сёстры, урачыстасць паслання Святого Духа, дзень Пяцідзесятніцы, дзень, калі ў жыцці апосталаў адбываліся неверагодныя рэчы, таму што яны убачылі знакі прысутнасці Духа Святога, убачылі іх у пломенях, якія запаліліся над кожным з іх, убачылі іх таксама у дзіўным здарэнні з мовамі, калі апосталы прамаўлялі, і людзі розных моваў чулі кожны сваю мову і разумелі іх. Убачылі гэтага Духа як рэчаіснасць, якая сталася іх удзелам. Менавіта так, як запавядаў Езус Христус: «Дам вам іншага суцяшальніка, параклета, Духа праўды, Духа, які будзе ў вас і застанецца з вамі назаўсёды». Дарагія браты і сёстры, заўважце, праз спаслання Духа Святога Бог як бы ставіць з ног на галаву нашае ўяўленне і разуменне прысутнасці Бога ў нашым жыцці. Таму што у разуменні чалавека таго часу Бог быў заўсёды гдзесьці, яго трэба было гдзесьці шукаць. Кожнай рэлігіі. Рэлігія габрэйская, арка, альбо святыня, бо там лічылася асаблівая прысутнасць Бога. Іншыя рэлігіі, праўда, таксама мелі свае мэты вандравання да спаткання з Богам. Каб знайсці Бога, трэба было некуды ісці, трэба было нешта рабіць. І раптам, з момантам спаслання Духа Святога, Езус Христус аб'яўляе, што гэты Бог цяпер сярод вас. За ім не трэба нікуды ісці, яго не трэба нігдзе шукаць, не трэба адбываць якоясьці падарожжа, вандроўку, каб у якісьці спосаб скласці тую ахвяру адну на год альбо адну на некалькі гадоў, каб у якісьці спосаб спаткацца з Богам. Бог – гэта Дух праўды. Гэта Дух, які жыве ў кожным чалавеку. Гэта Дух, якім напоўнены кожны чалавек. Бог прысутнічае ў нашай душы. Бог прысутнічае ў нашым сэрцы. Ён прамаўляе да нас нашага нутра. Гэта зусім іншая рэчаіснасць. Мае дарагія, мы таксама чуем пра вялікую моц Духа Святога, якая прысутная ў чалавеку. У першым чытанні мы пачулі пра вялікую вежу, якую будавалі людзі. Вежа, якая была сімвалам ганарыстасці чалавека, яго пыхі. Ведаем, што як вынік будавання гэтай вежы было раздзяленнем моваў. Людзі не маглі разумець адзін аднаго. І мы чуем менавіта ў дзень Пяцідзесятніцы з паслання Духа Святога, калі Дух яднае людзей.
Сёння мы не павінны шукаць прычыну, чаму мы павінны жыць у згодзе з другім чалавекам. Таму што прычына відавочная. Бо мы дзеці Божыя. Бо мы менавіта у сваім сэрцы, у сваёй душы носім духа. Напэўна, чалавек можа жыць па-рознаму. Даючы дар Духа Святога, Бог не забраў у чалавека свабоду выбара і нашую волю. Ён і надалей дазваляе нам выбіраць. І кожны з нас у праве выбраць, верыць ці не верыць. Кожны з нас у праве выбраць, даць голас Духу Божаму ў нашым сэрцы, ў нашай душы, ці не даць гэты голас. Дазволіць яму прамаўляць, ці ўсё ж такі сказаць, я лепш ведаю, я разумнейшы. Мне гэта не патрэбна. Гэта застаецца надаль нашым выбарам, але тым не менш. Памятаем мы пра гэта ці не памятаем. Дазваляем прамаўляць ці не, ён прысутнічае ў нашай душы, ён побач з намі. Яго немагчыма згасіць гэты пломень. Святое Пісанне ўжывае такога вобразу тлеючага кноту, які можа здавацца звонку, зусім не мае ў сабе агню, не мае гэтага пломеня. Але ён дзесьці там тлее, дыміць крыху. І пры адпаведных умовах ён разгарыцца вялікім агнём. Мае дарагія, варта сёння яшчэ раз усведаміць гэтую праўду вельмі блізкай прысутнасці Бога ў нашым жыцці. Каб, будучы людзьмі пяцідзясятніцы, не працягваць жыць так, як жылі людзі да часу спаслання Духа Святога. Каб зноў ж такі не зрабіць сабе месца дзесьці звонку нас да спаткання з Богам. І гэта таксама вельмі можа удала адбыцца ў нас, таму што ў нас ёсць касцёл, у нас ёсць табернакуль, а там ёсць Езус Хрыстус эўхарыстычны, праўда? І можна сказаць, ну вось там Бог. Так, але Бог і ў тваёй душы. Спатканне з Богам гэта не толькі адарацыя найсвяцейшага сакраменту. Спатканне з Богам гэта тады, калі мы адносіны з другім чалавекам укладаем на меру Божых наказаў і Божага права. Спатканне з Богам гэта тады, калі мы дазваляем прамаўляць у нашай душы нашаму сумленню. Калі голас хрысціянскай маральнасці бярэ верх над, напрыклад, выгодай, практычнасцю, камфортам, матэрыяльнай забяспечанасцю, альбо маральна недапушчальнай працай. Ну, бо мы заўсёды можам сабе ўсё растлумачыць. Ну, бо жыццё такое. І менавіта тады, калі голас нашага сумлення, калі наш розум прамаўляе да нас і гаворыць, што так не павінна быць. Для гэтага не трэба шукаць якойсьці матывацыі, чаму не, таму што я хрысціянін. Мы спатыкаемся з Богам. Мы адкрываем Яго для сябе, у сваёй душы, дазваляем Яму быць побач з намі, дзейнічаць з намі. Дазваляем гэтаму часам нікламу кноту больш загарэцца ў нашым душы, ператварыцца ў якоесьці полымя. Полымя, якое здольнае не толькі тлець невялічкім дымком, але полымя, якое здольнае сабою запаліць іншыя душы, паказваючы прыгажосць хрысціянскага жыцця, паказваючы прыгажосць хрысціянскай веры, паказваючы надзею,
якую кожны хрысціянін таксама носіць у сабе. Няхай наша сённяшняя малітва будзе малітвою удзячнасці Святому Духу. Удзячнасці Богу за тое, што Ён захацеў быць Богам з намі. За тое, што Ён прыйшоў, каб быць не толькі гдзесьці ў гэтым свеце, але быць дакладна у маёй душы і ў маім сэрцы. Амен. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным для гэтага дзіцяці, якое прымае ласку хросту да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся да Пана, каб гэтае дзіця праз хрост стала усыноўленым дзіцём Божым. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб, як парасткі прывітыя да сапраўднай вінаграднай лазы, праз сваю веру яно сталася дасканалым вучнем Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб, выконваючы запаведзі Хрыста, яна заўсёды трывала у яго любові і адважна абвяшчала Евангелие. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб, апраўданая ласкаю Хрыста збаўцы, яна атрымала у спадчыну вечнае жыццё. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана за Францішка і Ганну, якія святкуюць 50 гадоў сужанскага жыцця. Дзякуюць сёння Богу за гэты пражыты сумесна час і просяць Божага благаслаўлення і апекі на далейшае жыццё для сябе, для ўсёй сям'і, для дзяцей і для ўнукаў. Просім Цябе, Пане, ахіні іх сваёй ласкаю, умацуй іх веру і вядзі заўсёды шляхам збаўлення іх і іх блізкіх. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, за памерлых, за Марыю Абрамовіч у 10-ю гадавіну смерці памерлага Вацлава, 23-ю гадавіну смерці, каб добры Бог дазволіў ім аглядаць яснасць Твайго аблічча ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся да Пана, каб усе людзі былі адроджаныя праз святы хрост. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Святая Марыя, Маці Божая, Молися за нас. святы Яне Хрысціцелю, Молися за нас. святы Юзефе, Молися за нас. святыя Пётра і Паўле, Молитесь за нас. святы Евгеній, Молися за нас. усе святыя Божыя, Молитесь за нас. усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны, духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты вызваліў гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога. Праз Хрыста Пана нашага. Амен. Молімся, дарагія браты і сёстры, каб Пан Бог усемагутны адарыў гэтае дзіцё новым жыццём з вады і Духа Святога. Найласкавейшы Ойча, Ты ўчыніў, што з крыніцы хросту забруіла ў нас новае жыццё Тваіх дзяцей. Паўтараем: хвала Табе навекі. Хвала Табе навеки. Божа, Ты ўсіх ахрышчаных з вады і Духа Святога яднаеш у Тваім Сыне, Езусе Хрысце, каб былі адным народам. Хвала Табе навеки. Божа, Ты праз Духа Тваёй любові, якога ўліў нашае сэрцы, вызваляеш нас, каб мы радаваліся ў Тваім спакоі. Хвала Табе навеки.
Божа, Ты выбираешь охрышчаных, каб яны з радасцю абвяшчалі ўсім народам Евангелія Христа, Твайго Сына. Хвала Тебе навеки. Май ласку благаславіць цяпер гэтую ваду, каб ахрышчаная ёю Твая слуга Яўгенія, якую ў веры касцёла Ты паклікаў да крыніцы адраджэння, мела жыццё вечнае праз Хрыста Пана нашага. Амен. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту, прынесенае вамі дзіцё, атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі вы кіраваныя сваёй верай, гатовы прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Пытаю кожнага з вас, ці выракаешся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюсь. Ці выракаешся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаемся. Ці выракаешся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюсь. Ці верыш у Бога Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыш у Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ўваскрос памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыш у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, васкрашэнне цела і жыццё вечнае? Веру. Гэта наша вера. Гэта вера касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амен. Амен. Бацькі і хросныя, ці хочаце, каб Яўгенія прыняла хрост у веры касцёла, якую мы ўсе разам з вамі толькі што вызналі? Отцу і Сину, і Духу Святому, як було спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Усімагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які вызваліў Цябе ад граху, адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб далучаны да яго народу прабываў у Хрысце, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амен. Яўгеній, ты стаў новым стварэннем, апрануўся ў Хрыста, няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божай, з дапамогай слова і прыкладу блізкіх, нясе яе незабружанай у жыццё вечнае.
Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе, як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Вы, ахрышчаныя ў Хрысце, ў Хрыста апрануліся. Аллелуя, аллелуя. Дух Святый, освяти, с упокою сердца мне приняси, перед величу Твоей я схилюся, Боже мой, сподяюся я почуть голос Твой, перед величу Твоей я схилюся, Боже мой, сподяюся я почуть голос Твой. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Просім Цябе, Божа, асвяці гэтыя дары благословленнем Духа Святога, і праз іх спашлі Твайму касцёлу такую любоў, каб усяму свету нёс ён святло збаўленнай праўды. Праз Христа Пана нашага. Амен. Пан з вами. І за Духом Твоїм Угору серце. узносім їх до Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаўленна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты, каб завяршыць спаўненне пасхальнай таямніцы, спаслаў сёння Духа Святога на ўсіх, каго прыняў, за сваіх усыноўленых дзяцей. У Хрысце Тваім адзінародным Сыне гэты Дух Святы пры нараджэнні Касцёла адкрыў усім народам сапраўднага Бога і з'яднаў розныя мовы у вызнаванні адзінай веры. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрашэнню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо і земля повныя хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканал яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. Пра памерлую Марыю, Вацлава і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі прыйсця збаўцы нашага, Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей волі адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак спакою. Спокой нам всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру яго. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Струмень, что души насыщает, дар мудрости дозволь спознать, ка правда Божия святая могла роскошей сердца устать. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Промень з облаков просветления, ласкавый рады дар спошли, по воле Божей каб створение жило покорно на земли. Небесный светоч, Дух Святый, сойди с небесов поспеши, с вышинь спошли свои дары, застанься лаской у души. Огонь, что думки очищает, дар розуму постигнуть дай. Недосконалость кап людская, обвещанный спознала рай. Молимся. Пане наш Боже, няхай прыняты сакрамент нас освячае, каб у сэрцах нашых палаў агонь Духа Святога, якім Ты цудоўна напоўніў сваіх апосталаў, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Віншую бацькоў новаахрышчанага, жадаю Божых ласкаў у выкананні іх абавязкаў. Няхай Пан Бог падтрымлівае. Памятайце, што для свайго дзіцяці вы першыя і найлепшыя сведкі веры. І таму зрабіце ўсё, каб ён насамрэч вырас хрысціянінам, сапраўдным, які будзе ўсім сэрцам і ўсёй душою любіць Бога. Таксама шчыра віншую Францішка і Ганну, якія святкуюць свой юбілей. Мае даражэнькія, гэта вельмі прыгожае сведчанне у сённяшнім свеце, калі часам разводаў статыстычна больш, чым шлюбаў. А тут 50 гадоў у радасці і ў горы, але адзін за адным і разам з Панам Богам. Таму няхай Бог вас благаславіць, няхай далей асвячае ваше жыццё, напаўняе вас патрэбнымі ласкамі, умацоўвае вашу веру, каб насамрэч гэтае жыццё было і надалей прыгожым сведчаннем Божай любові, якая рэалізуецца ў любові да другога чалавека. Усяго вам найлепшого. Праз хвіліну будзе
выставления Найсвятейшего Сакраменту помолимся словами литании до Найсвятейшей Панны Марии. Пан з вами, И с Духом Твоим. нехай благословить вас Бог Усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокої Христа. Дякуем Пану Богу. О Найсвятейша Гостия, веди нас до небесных брам, тревожать муцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам. Один и у Тройцы Бог святый, век хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами. Духу Святый Божа, Святая Троица, один и Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, Святая Богородица, молись за нас. Святая Панна над паннами, Мати Христова, молись за нас. Мати Костела, Мати милосердности, молись за нас. Мати ласки Божией, Мати надеи, молись за нас. Мати пречистая, Мати беззаганная, молись за нас. Мати непорушная, Мати невинная, молись за нас. Мати наимилейшая, Мати наицудовнейшая, молись за нас. Мати доброй рады, Мати Створителя, молись за нас. Мати Избавителя, Панна наимудрейшая, молись за нас. Панна хвалы годная, Панна прославленная, молись за нас. Панна могутная, Панна ласкавая, молись за нас. Панна верная, люстра справедливости, молись за нас. Столица мудрости, причина нашей радости, молись за нас. Святыня духовная, святыня хвалебная, молись за нас.
святыня славная побожности, ружа мистычная, молися за нас. Вежа Давидова, вежа с кости слоновой, молися за нас. Золотый доме, ковчег заповету, молися за нас. Брама небесная, зорка ранешняя, молися за нас. Оздоровление хворых, притулок грешных, молися за нас. Сутешальница засмученных, успомога християнов, молися за нас. Королева ангелов, королева патриархов, молися за нас. Королева пророков, королева апостолов, молися за нас. Королева мучеников, королева веровызнавцев, молися за нас. Королева панов, королева всех святых, молися за нас. Королева без греху першородного зачатая, королева у неба взятая, молися за нас. Королева ружанца Тога, королева семьев, молися за нас. Королева с упокою, королева Беларуси, молися за нас. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, выслухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. За Пана нашего. Амен. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица. У наших потребах не погарджай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заўсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Ну, наверное, да. Коли ласка. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленне и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного
Oremus. Deus qui nobis sub sacramento mirabili passionis tuae memoriam reliquisti, tribo equesumus et annos corporis et sanguinis tui sancta mysteria venerari, ut redemptionis tuae fructum in nobis iugiter sentiamus, qui vives et regnas in saecula saeculorum. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодна словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, тешься і радуйся у небі, за нас молися у потребі, капі ми у небі співали, Бога й тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, капі ми у небі співали, Бога й тебе прославляли. Аллилуйя, аллилуйя, вічне отпочнення рачим дать, Пане, а світлость віку і стане в світі вічна. Вічний отпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Вічний отпочинок дай їм, Пане, а світло вічне нехай їм світить. Амен. В ім'я Отця